Штраф у буйным памеры і пазбаўленне волі пагражае жыхару Ліды, які незаконна здабыў 20 кілаграмаў рыбы. Затрымаць браканьера ўдалося падчас кантрольна-палявых мерапрыемстваў супрацоўнікаў Лідскай міжраённай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету. Гора рыбака злавілі ў Ворнаўскім раёне, што называецца на месцы злачынства. Было высветлена, што ноччу ён рыбачыў на тэрыторыі бліз вёскі Гудэлі. У багажніку машыны лічаніна былі знойдзены дзве мокрыя рыбалоўныя сеткі, а таксама больш за 20 кілаграмаў азёрна-рачной рыбы. Шкода, якую прычыніў прыродзе браканьер, склала 170 базавых велічынь. За здзейсненае злачынства мужчыне пагражае штраф і пазбаўленне волі. На место происшествия была вызвана следственная оперативная группа Вороновского РОВД, и в отношении его решается вопрос о возбуждении уголовного дела по части 2 статьи 281 Уголовного кодекса Республики Беларусь, а именно незаконной добычи, повлекшей причинение вреда в крупном размере.